26 верасня ў Румянаўскім раёне Смаленскай вобласці адбылося надзвычайнае здарэнне. 18 вагонаў сышлі з рэек, а частка з іх загарэлася. З 18 вагонаў у 12 цыстэрнах было паліва, якое загарэлася. Улічваючы, што ўкраінскія войскі апошнія некалькі месяцаў вынішчаюць нафтавую інфраструктуру Расіі, першай версіяй здарэння была дыверсія. Але расійскае следства пасля праверкі прыйшло да іншай высновы. З аднаго боку больш банальнай, з іншага больш нечаканай. Высветлілася, што кіроўца грузавіка паспрабаваў праскочыць праз чыгуначны пераезд, калі на ім ужо загарэлася чырвонае святло. У выніку грузавік затрымаўся на пераездзе і ў яго ўрэзаўся цягнік. У выніку аварыі, выбуху і пажару пацярпелі двое машыністаў, якія кіравалі цягніком. Жыхарам Беларусі гэта таксама прынесла пэўныя нязручнасці. Цягнікі, што ішлі з Віцебску ў Смаленск праз Лёзінскі раён, былі скасаваныя і адкладзеныя на час, пакуль расійскія чыгуначнікі і ратавальнікі ліквідавалі наступствы аварыі. Цягнікі з Воршы ў бок Смаленску працягнулі працаваць у звычайным рэжыме.